А што, калі б існуваў адзін і паслядоўны памочнік са штучным інтэлектам, які быў бы з намі ўвесь дзень, незалежна ад таго, якой прыладай мы карыстаемся? Давайте просто пражывём адзін дзень разам з лічбовым чалавекам па імені Эймі. Гэта дапаможа нам убачыць, як можа выглядаць такая будучыня. Такім чынам, дзень пачынаецца не з адкрыцця нейкага прыкладання, а проста з размовы. Эймі ўжо ведае вашыя дыетычныя звычкі і прапануе сняданак, які будзе і смачным, і карысным. І вось тут, ведаеце, ключавы момант. Кантэкст пераносіцца абсалютна бесперашкодна. Размова, якую вы пачалі на кухні, проста працягваецца ў машыне, нічога не трэба паўтараць. Гэта ўсё тая ж самая Эймі, з той же самай памяццю. Яна ведае пра вашу ранішнюю паездку і ўжо гатовая дапамагці вам арганізаваць працоўны дзень. Гэты памочнік разумее не толькі вашу гісторыю, але і ваша непасрэднае асяроддзе. Ён аналізуе, дзе вы знаходзіцеся, і прапануе варыянты, якія сапраўды адпавядаюць вашым густам. Узаемадзеянне распаўсюджваецца нават на грамадскія прылады, пры гэтым захавоўваецца прыватнасць. Трэба ўсяго толькі адсканаваць QR-код, і ваш асабісты памочнік з'явіцца перад вамі. Ад раніцы і да самой ночы на больш чым 7 розных прыладах гэта адзін і той жа памочнік, і ён паўсюль. Вось у гэтым і ёсць асноўная ідэя, адзіная паслядоўная сутнасць, якая вас ведае. Ну добра, гучыць усё гэта вельмі пераканаўча. Але калі гэта так выдатна, чаму мы яшчэ так не жывём? Давайте разбірацца. Праўда ў тым, што большасць частак гэтай галаваломкі ўжо на месцы. За апошнія гады тэхналогіі зрабілі проста неверагодны крок наперад. За апошняе дзесяцігоддзе 3 ключавыя тэхналогіі, па сутнасці, дасягнулі сталасці. Мозг, дзякуючы мадэлям накшталт ChatGPT, забяспечвае інтэлект. Голас, праз сістэмы як Eleven Labs, гучыць натуральна і эмацыйна. Ну і твар, створаны інструментамі CGI, выглядае абсалютна фотарэалістычна. Але застаецца апошні і, мабыць, самы складаны бар'ер – рух. Адсутнічае здольнасць лічбавога чалавека рухацца натуральна і эмацыйна падчас размовы. А без гэтага яны ўспрымаюцца як нежывыя аватары. І гэта стварае адразу 2 асноўныя прабелы на рынку. Па-першае, тэхналагічны, як прымусіць іх натуральна рухацца. І па-другое, велізарны рыначны, дзе ўвогуле іх знайсці і як імі карыстацца. І вось тут на сцэну выходзіць новая платформа, якая імкнецца вырашыць абедзве гэтыя праблемы адначасна, ствараючы па сутнасці цалкам новую эканоміку. OpenHuman AI – гэта не проста яшчэ адна праграма. Гэта цэлая платформа, такая сабе крама прыкладанняў для лічбавых істот, якая аб'ядноўвае ўсе асобныя інструменты в адзіную цэласную экасістэму. Калі параўнаць з іншымі платформамі, розніца становіцца відавочнай. Напрыклад, Character AI прапануе мозг, але не 3D-візуалізацыю ў рэальным часе. MetaHuman створює твар, але без інтэлекту. OpenHuman жа аб'ядноўвае абсалютна ўсё – рынак, 3D, інтэлект, сінхранізацыю паміж прыладамі і, што вельмі важна, манетызацыю для стваральнікаў. Добра, такім чынам, як гэты рынак працуе на практыцы? Давайце разберем яго на асноўныя часткі. Для стваральнікаў платформа прыбірае ўсе тэхнічныя бар'еры. Ім больш не трэба клапатыцца пра стварэнне праграм, інфраструктуру ці сінхранізацыю. Яны могуць проста ствараць, засяродзіцца на творчасці. Роля OpenHuman – гэта, так бы мовіць, пабудаваць дарогі і кіраваць рынкам, а не ствараць саміх жыхароў. Платформа забяспечвае ўсю неабходную інфраструктуру, уключаючы інструменты для распрацоўшчыкаў, каб уся экасістэма магла расці і развівацца. І, што вельмі важна, платформа прапануе размеркованне даходу 70/30. Гэта значыць, пераважная большасць зарабку ідзе непасрэдна стваральніку, што, канечне, стымулюе творчасць і якасць кантэнту. Ну а для нас, карыстальнікаў, гэта азначае выбар, паслядоўнасць і, нарэшце, адзіныя адносіны з памочнікам, які сапраўды нас ведае. Больш не трэба пераключацца паміж дзесяткамі розных нямых ботаў. Такая мадэль не проста паляпшае тое, што мы маем. Яна паказвае на фундаментальны зрух у тым, як мы ўзаемадзейнічаем з тэхналогіямі ў цэлым. Давайце зазірнем у гэтую будучыню.
Бачанне такое. Мы перайдзем ад свету ізаляваных прыкладанняў да свету пастаянных разумных кампаньёнаў. Замест таго, каб адкрываць асобныя праграмы для надвор'я, календара ці навін, мы будзем проста размаўляць з адной істотай. Такія платформы, як OpenHuman, робляць гэту будучыню магчымай. І цяпер галоўнае пытанне не ў тым, чы гэта адбудзецца, а ў тым, як мы вырашым інтэграваць гэтых новых лічбовых істот у сваё жыццё.